Прывітанне, сябры! Мяне завуць Яніна, і вы на канале Дзікае паляванне. Самая сакрэтная служба рэжыму Лукашэнкі – Дэпартамент забеспячэння аператыўна-пошукавай дзейнасці – ДЗАПД. Яны стаяць за праслухоўваннем як мірных беларусаў, так і іншых сабак сістэмы. Падчас аперацыі «Жара» менавіта з іх сервераў кіберпартызаны выцягнулі гігабайты сакрэтных дадзеных і інкрымінальныя доказы, якія сама сістэма сабірала на сваіх слуг. Сёння мы сарвём маскі з твараў супрацоўніка гэтага блока, але перад гэтым я папрашу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, напісаць у каментарах некалькі слоў і падпісацца на канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Вы таксама можаце дапамагчы працы нашай каманды матэрыяльна. Спасылка на ахвяраванне ў апісанні. А пачнем мы з кіраўніка дэпартамента генерал-маёра міліцыі Міронова Максіма Александровича. Пачынаў следчым у пракуратуры. Павышэнню па кар'ернай лесвіцы паспрыялі блізкія сувязі з адным з былых кіраўнікоў МУЗ Шуневічам Ігорам, які праславіўся тым, што пазіраваў у форме карнікаў НКУЗ і прымушаў школьнікаў на камеру прасіць прабачэння за смешныя фоты з помнікаў імперскага гарадовага ў Менску. Людзі Міронова усталёўвалі праслухоўванне ў кабінеце былога начальніка КДБ Вакульчыка Валерыя, каб падсядзець яго і заняць яго месца. Адзін з людзей Міронова, Курагін Геннадзь Александрович, палкоўнік міліцыі, з'яўляецца фармальным кіраўніком неіснуючага прадпрыемства «Гразаліт». Прадпрыемства зарэгістравана як грамадзянска-праектная установа, хаця яго галоўны офіс размяшчаецца ў вайсковай частцы 5448, што і намякае аб праектах, якія там распрацоўваюцца. Наступнік, палкоўнік ДЗАПД у нашым спісе Крывалевіч Андрэй Рыгорович. Яшчэ ў 2010 годзе на пасадзе капітана браў удзел у разгроме офіса незалежнага СМІ «Хартыя-97». Відавочцы ўспамінаюць гэтыя падзеі так. Людзі ў масках на патрабаванне журналістаў прадставіцца адказвалі ўзмахам рукі, фашысцкім прывітаннем Гітлера. Адначасова з гэтым пагромам супрацоўнікі ленінскага РУСа ўварваліся ў кватэру галоўнага рэдактара Хартыі Наталі Радзінай і збілі яе. У артыкуле на старонцы «Беларускі партызан» прыводзяцца яе словы. Я паспрабавала ў аднаго з іх запатрабаваць дакументы, пасля чаго гэты чалавек нанёс мне ўдар у твар. Цяпер у мяне заплыло вока, і я гэтым вокам практычна нічога не бачу. Сёння Курагін курыруе установу сачэння і праслухоўвання за іншадумцамі. Недалёка адышоў яшчэ адзін палкоўнік Паршын Андрэй Яўгеневіч. Дарэчы, былы кіраўнік ГУБАЗа. Таксама курыруе сачэнне і праслухоўванне. За свае злачынствы знаходзіцца ў санкцыйным спісе Великабрытаніі. Сёлета ў чэрвені стаў удзельнікам смешнай сітуацыі. Пайшоўшы ў водпуск і горка запіўшы, Паршын бадзяўся па раёне і прыстаў да групы дзяцей. Яму не спадабалася, што школьнікі сядзелі не ля свайго пад'езда. Дзеці парырывалі, што жывуць у свабоднай краіне і могуць гуляць, дзе захочуць. Гэты адказ не задаволіў палкоўніка, і ён пачаў біць дзяцей. Аднаго з іх схапіў за майку і разарваў яе, ударыў у твар. Аднак хлопец аказаўся не промах, кандыдат у майстры спорту па спартыўным веславанні. Ён ужыў зваротны удар і паваліў Парліна на зямлю. Падняўшыся, той дастаў пісталет і пачаў страляць па дзецях. Пасля гэтага алкаш у пагонах аднёс пісталет дадому, выклікаў хуткую і пачаў пагражаць прысутным, што ў выпадку ўцечкі інфармацыі іх усіх чакае турма. Падагульняючы, сам падлетак і апынуўся вінаваты. На яго распачалі справу за хуліганства. Далей у нашым спісе правая рука Паршына падпалкоўнік міліцыі Чыгілейчык Дмітрый Александрович. Раней праходзіў службу ў галоўным управленні ўласнай бяспекі МУЗ і меў доступ да службовых праверак ГУБАЗ, якія пазней і трапілі ў рукі кіберпартызанаў. І завяршае наш спіс Зайцаў Алексей Вадзімович, сын былога кіраўніка КДБ Зайцева Вадзіма Юрьевича. У ДЗАПД займаецца бруднай працай, непасрэдным сачэннем за актывістамі і праслухоўкай. Які бацька, такі сын. А зараз прыгадаем гісторыю. У акупіраванай саветамі Германскай дэмакратычнай рэспублікі існавала таемная паліцыя Штазі. Яна таксама займалася праслухоўваннем за грамадзянамі, сачэннем і забойствам іншадумцаў. Калі Берлінская сцяна ўпала і Германія аб'ядналася, паўстала пытанне, што рабіць са Штазі. Першапачаткова лідары адзінай Германіі не хацелі разбірацца са Штазі. Яны казалі аб прымірэнні і неабходнасці рухацца далей. Але людзі ва ўсходняй Нямеччыны не былі згодны з гэтым. Таму ў 1991 годзе у ФРГ быў прыняты закон аб архівах Штазі, у якім было прапісана, што рабіць з тымі, хто працаваў у Штазі і з тымі, хто з ёю супрацоўнічаў. Людзі, якія займалі найбольш значныя пасады ў ГДР, былі прыцягнуты да адказнасці за парушэнне правоў чалавека і забойствы. Некаторыя салдаты, якія ахоўвалі на мяжы і выконвалі загады аб адкрыцці агню па людзях, якія спрабавалі ўцячы з ГДР, таксама паўсталі перад судом. Акрамя гэтага была праведзена люстрацыя. Вялікая колькасць людзей, якія працавалі ў дзяржаве, павінны былі прайсці праверку, каб упэўніцца, што яны не супрацоўнічалі са Штазі. Такім чынам, палітыкі на федэральным і мясцовым узроўні, юрысты, пракуроры, суддзі і выкладчыкі універсітэтаў, настаўнікі, паліцыянты, святары і ўсе, хто жадаў атрымаць дазвол на нашэнне зброі, усе гэтыя людзі павінны былі прайсці
правесці такую праверку у першую чаргу. Людзі да гэтага часу павінны праходзіць праверку на прадмет іх супрацоўніцтва са штазі. Тэрмін дзеянняў гэтых рашэнняў нядаўна быў працягнуты да 2030 года. Ці лічыце вы гэтыя меры дастатковымі? Падзяліцеся ў каментарах. А на сёння ў мяне для вас усё. Дзякуй, што паглядзелі гэты ролік і да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!